Не суд, а трагікамедыю можна было назіраць сёння і ў працэсе над вядомым палітолагам і выкладчыкам Алесем Лагвінцом, якога арыштавалі ў выніку на 10 сотняў. А Мапавец сведчыў у судзе, што спадар Лагвінец ішоў па вуліцы і гучна лаяўся матам. А пры затрыманні сам пачаў біцца галавой об аўтамабіль, чым і нанёс сабе шматлікія траўмы, пасля якіх яго прыйшлося шпіталізаваць. Агулам жа сёння прайшлі дзясяткі судоў над няўгоднымі беларусамі. Вольга Старасціна. Надышоў час абуджэння. На выходных у розных кутках Беларусі людзі прыйшлі на галоўныя плошчы сваіх гарадоў. Найбольш актыўных затрымлівалі. За наши налоги вы же нас хватаете! Бегом, бегом! Придет время, и за вами победим! Но как же с Нилами? А сёння запрацаваў судовы канвеер. Сталічныя суды ледзь змяшчалі сваякоў і сяброў затрыманых, што хваляваліся за лёс сваіх блізкіх. Часта тых людзей, што не ўдзельничали ні ў якіх акцыях. Миша Цыганков и Дима Уманец, они шли на репетицию, мы их ждали в актовом зале. И так получилось, что как раз они попали в это оцепление и пропали. Вот, мы их искали там сутки и вот нашли здесь. У суде Маскоўскага району сустрэлася сям'я выкладчыка і палітыка Алеся Лагвінца. Брутальна збітага пры затрыманні 23 сакавіка. Яго прывезлі на судовае паседжанне са шпіталю. Мяне абвінавачваюць у парушэнні грамадскага парадку. Это артыкул 17.1, чаго я не рабіў. Незнаёмыя людзі бандыцкага выгляду выскочылі, атачылі нас сынам. Толькі сказаўшы міліцыя, больш нічога не кажучы, заштурхалі нас у мінібус. Там мяне кінулі на падлогу. І там, паводле сведкаў міліцыянтаў, Лагвінец пачаў біцца аб спінку крэсла, чым нанёс сабе чэрапна-мазгавую траўму. Паводле сённяшняй пастановы суда наступныя 10 дзён палітык мае правесці пад арыштам. А гэтак з плакатам «Свабоду тату» чакалі ля судовай залі ў судзе Цэнтральнага раёна Менску свайго бацьку дзеці Дзяніса Садоўскага, аднаго з заяўнікаў акцыі 25 сакавіка, якога пакаралі штрафам 1840 рублёў. Відэо доказу того, як адбывалася затрыманне, суддзя не захацеў глядзець, што таксама вельмі красамоўна паказвае, якая судебная сістэма в Рэспублікі Беларусь. Папоўніць дзяржаўны бюджэт маюць і дзясяткі іншых асуджаных. Беспрацоўныя, студэнты, пенсіянеры, бюджэтнікі, журналісты і праваабаронцы. Людзі з самых розных прафесій і дастатку. У меня спросили, есть ли ребенок, да, я говорю, у меня есть ребенок, который живет со мной, а не с супругой, я его один воспитываю. Наверное, поэтому мне выписали штраф, который больше моей зарплаты, чтобы я мог спокойно жить и воспитывать ребенка дальше. Шмат жа хто не толькі ў бліжэйшыя дні, але нават у бліжэйшыя тыдні не вернецца ў свае сем'і. Найбольшы тэрмін атрымаў таксіст Леонід Кулакоў – 25 сотняў арышту. Актыўна працавала сёння сляпая Феміда і ў рэгіёнах – Віцебску, Гомлі, Магілёве, Бабруйску, Берасці. Сотні атрымалі і грамадскія актывісты, і журналісты, і праваабаронцы. Звычайны сцэнар уладаў, нічога дзіўнага. Каму даюць штрафы, каму даюць суткі. Нічога, я хутка вярнуся, жыве Беларусь. Блізу сотні затрыманых, перадусім патрыётаў сваёй краіны. Прайшлі сёння праз судовы канвеер. Станоўчым з'яўляецца тое, што мы ўбачылі аднадумцаў. Людзей, якія згодныя рызыкаваць сваёй воляй і жыццём дзеля будучыні сваёй краіны. Як кажуць асуджаныя, сотні ў арышце скончацца, а любоў да Беларусі і загартаванасць застануцца. Вольга Старасціна, Белсад.